Hello. Так, у нас трошки ўжо прайшоў час стріма. Мы сёння пачнем з такой разміначкі. Я пакажу, як на Raise Your Edge выглядаюць daily квізы, як в сутнасці прапануецца трошки патрэніравацца перад тым, як стартаваць сесію. Чо? Ну вот daily квізіс. Вот па сутнасці я гэты daily квіз сённяшні яшчэ не праходзіў. 30 секунд на рашэнне. 70 ББ. Правильно тут мов гэта рэйснуць. І тут даецца адразу обратная сувязь. Вось 21. Вось рэйс 100%. І ёсць, можна паглядзець рэйндж. Вось гэта рэйндж, калі я адкрываюся з батана на глыбіні 70 ББ. Па сутнасці, як вы бачыце, тут адкрываецца амаль усё поле. Усе suited aces, усе suited kings, suited queens, suited jacks, suited десятки до 10-3. Suited девятки до 9-5, suited восьмерки до 8-5 suited открывается, 7-7-4 suited открывается. Усе пары, зразумела. Коннекторы 6-4, 5-6, 6-5-6-4, 5-4, 5-3, 4-3. А не suited открываются усе тузы, короли до 5, до король 5, дама 7, валет 8, ну и 10-7 нават открывается, 9-7 offsuit открывается. И 80. Вот такі рэйндж. Прикольно, что насамрэч я сказал амаль усё поле, але насамрэч открываецца 54%. 45 скидывается. Ну, мы зараз не будем так, напэўна, кожны, але сутнасць понятная. Ну вот только что мы глядели Queen 8 offsuit, тут не баттон, тут hijack, ну и тут fold, я думаю. Да, можно паглядзець, напрыклад, рэйндж. Две пазіцыі змянілася, але ўжо значна скараціўся рэйндж до 28%. Там быў, нагадаю, 54% рук играть. Тут уже 28. Усе suited aces, король 4 suited и вышэй, queen 7 suited и вышэй. А вот на offsuit, бачите, offsuit не любіць, то бок туз 9 off и вышэй, король 10 off, queen 10 off, jack 10 off. Усе пары открываются, коннекторы до 5, 4 suited коннекторы, ну и 10, 7, 9, 7, 8, 6. Окей, next question. 28 блайндов, 30 блайндов, я открылся, король 9 offsuit. Мяне small blind перевернул, тут заўсёды fold. І можна паглядзець ужо рэйндж. Вось гэта ўжо будзе рэйндж супраць трибета со small blind. І тут, бачыце, будзе джем гэта запихнуць усё all-in, і гэта будзе туз король suited, туз дама, туз валет, туз 10 suited, і яшчэ сюды туз 5 suited, як блеф дадаецца, ну і трошечки туз 7 suited дадаецца. Off suited
туз 10, король дама offsuit, король дама suited. Заўсёды джем, а вот король дама offsuit можна і заколіць, бачыце. Да, тут яна і гэта 60 ББ, а вот 30 ББ 35% каліраваць прапануе. Усе пары, з кім ты заходзіў, акрамя тузоў прапануецца проста заколіць. Каралі, дамы, валеты, пуш 30 ББ, десяткі на палову, девяткі, хутчэй джем, кол у третью частку, восьмерки, семерки, шестерки, пятерки. І вельмі шмат усяго скидываецца. Скидываецца, бачыце, заходишь ты 33% рук, а скидываешь 20. Ну, то больше за полову скидываешь. Окей, пойдем далей. Так само correct answer. Тут heads up. І супраць мяне поставили 3, і у мяне 3, 4, 19 ББ. Ну, я fold нажму. Вось гэта для мяне вельмі складаныя ситуации. Блин, трэба было паглядзець, як там далей, але окей. Прикольно, 5 блайндаў, all-in, тут зразумела call. Так, а тут цікаво, які рейндж. Тут вон 5 ББ, hero. Котов тут просто заўсёды супраць УТГ. Raise, hijack, call. Тут вот коліш з усімі парамі вышэй пятерки. Suited aces до S9. Король, suited король до король 10. Дама 10. Suited дама до дама 10. Валет 10 suited. 9-10 suited. Не масцевыя туз 10 і вышэй, король дама і вышэй. Прикольно. То бок, бачыш, тут кол 12% выпадкаў рэнджа. Так. Король дама 9 аднамасная супраць рейза і кола. Наколькі я памятаю, тут будзе ці то fold, ці то 3B. Тут кола, наколькі я памятаю, няма. Тут асноўнае. Я выбраў асноўнае fold. Асноўнае 3B. Да, ну, я быў правы, што кола няма. Ну, можа паглядзець, які тут рэндж. Цікава, што ёсць колы. Это малыя пары. 7 пары семёрак і ніжэй. Туз 5, туз 4, туз 8 suited, туз 10 suited. Это колы. Туз 10, туз джек, туз валет suited. Так само бывае, што кол. Король 9 suited, гэта кол. Прикольно. Дама 9 suited, гэта 3-bet. І я думаю, што гэта рука тут 3-bet, каб трошки збалансаваць 3-bet range. Я думаю так.
Восьмерки, каб збалансаваць 3 bit range, девятки, туз валет suited. Ну, а далей, калі, напрыклад, переворот, вельмі лёгкі фолд. А з усімі астатнімі, ну, напэўна ж, ну, з большасцю астатніх, можа быць яшчэ туз 10 offsuit это fold. Можа быць і туз jack, is jack offsuit это fold. Але тут ёсць яшчэ і джемы. І это вот это прикольная джема. Ace queen offsuit, джем. Ace king offsuit, часткова джем. King jack suited і king 10 suited джемы. Десяткі джемы. Я слухаў, чаму вот у такім выпадку 30, а вот 40 bb, чаму, напрыклад, king 10 suited можа быць джем, і гэта добрая гісторыя, таму што на гэты джем шмат хто скіне, напрыклад, туз suited ніжэй за туз валет. Насамрэч туз валет многія скінуць. Offsuity тузы, можа туз дама, насамрэч людзі скінуць. Кароль дама offsuit, king jack suited могуць скінуць, king queen suited могуць скінуць. То бок людзі могуць паскідваць на такі all-in шмат рук, якія дамінуюць на самом деле король 10. Я такое чуў объяснение. Окей, ну 3 bet. Трэба трошечки быць агрэсіўным у гэтым варыянце. Окей. Тут я флопнул сет. А што было? Быў нехта. Окей. У ТГ ён адкрыўся 2. Потым хтосьці тут далей заколіў. Я зрабіў 9 з паловай. Ну, я тут чек. Да? Но гэта неправільна. Правільна малую паставіць. Зараз мы паглядзім стрэтэджы, пакуль я у ТГ ён паставіў 2. Потым хтосьці зрабіў кол. Я паставіў 9 з паловай. Ён кол, тут фолд. І цяпер Queen 10-3 прапануе маленькую. Прапануе 5-6. Окей. Тут у нас насамрэч чека няма зусім. Бачыце, гэта увесь рэндж ці ставіць малую амаль заўсёды, ці вялікую у 10% выпадку. Вялікую ставіць, калі тузы, туз король suited, туз дама suited, каралі, туз король offsuit, туз 5 suited, і вельмі редка king jack suited, ну і king 10 suited. Ace queen offsuit. Queen 10 suited вельмі редка ставіць. Вот, Queen 10 suited, бачыце, бубовые палову разоў ставяць вялікі, а палову ўсё ж такі малую ставяць. А бубы хутчэй ставяць малую і трошки менш вялікую, таму што ёсць вот гэты бэкдор, бэкдор на флеш. Вот, і тут, па сутнасці, кожную з гэтых рук, то бок, вот мы зараз бачым, вось гэты рэндж,
гэта той рэйндж, з якім я б мог на префлопе зрабіць 3-bet са small blind. Вот гэта рэйндж. І ў асноўным тут будуць, от, напрыклад, з тузамі, дайце, можна паглядзець з тузамі. Калі ў мяне карацей, тузы палова на палову, прычым вельмі блізка, толькі нават калі ў мяне два тузы, ну тут няма ніякіх, калі пара тузоў, няма ніякага флэш, насамрэч. Флэш гісторыі ніякай. Але калі ў мяне ёсць туз адной з масцей, то тут прапануецца больш ставіць бік. Ну вот, напрыклад, 67%, да? Тут две масці совпало. І тут вот две масці совпало. Туз піка і черві, піка і буба. Тут он 67, 59, 64. А калі, напрыклад, одна совпала, вось тут піка кресці, чірва кресці, ці буба кресці. Тут 47, 52, 45. Трошки менш вялікіх ставіць. Я гэта не разумею. Окей. Ну што, next, это 7 з 10. Зараз яшчэ адзін распачну. Наступны зараз наступны пастаўлю. Наступнае пытанне, але спачатку я тут пачну ўжо 4, 5, окей. Я тут зараз пачну ўжо першы турнік. Секундочку. Так, все. Окей. Я иду сюда. Окей. Так, ну што, мы тады працягваем. Да, яшчэ тры пытанні і ўжо пойдзем у гульню. Так, наступнае пытанне. Дзевяткі. Я на префлопе хтосьці... вот, дзядзька рэйзнуў, хтосьці заколіў. Я з дзевяткамі 3-бетнуў. Ён заколіў фолд. Прыйшоў флоп вось такі. Туз, кароль, 3. Я тут буду ставіць малую. Блин, не паспеў. А палову выпадкаў трэба ставіць вялікую. Можна таксама паглядзець стрэтэджы. Тут таксама, як вы бачыце, зіроў чекаў няма. Тузов усе ставяць малую.
калі ёсць пара тузоў, туз каруе, і гэта, можна паглядзець тут дэтальна. Ладно, пойдзем далей. Наступнае пытанне. Я рэйс 2, ён кол. Флоп. Ён чек, я 1,3, ён 3,8. То бок мяне перевернуў. Я думаю, што гэта кол, мне няма сэнсу рэйсіць. Правильно. Далей. На прифлопе я зарэйзіў кароль 7 аднамасныя, ён заколіў. На флопе ён чекнул, я кол, я 1,4, ён мяне перевернуў. Я думаю, што тут хутчэй будзе ўсё ж такі рэйс. Рэйс 0. Таксама трэба кол зрабіць. Правільны кол. І гэта быў апошні, да? Гэта быў апошняе пытанне. Зараз я пагляджу, чаму. Тут вот мой рэйндж, з якім я адкрываюся. Цікава, кароль 7 suited, тут кол 100% розніцу, 100% выпадкаў. Прикольно. Але ж, гэта две пары. Окей. Можа, тут як можна пра гэта падумаць? Трэба падумаць. Зараз ужо, напэўна, не смагу гэта зрабіць. Окей. І у мяне энд-квіз. Што тут адбылося? Па-першае, я набраў 70 балаў. Гэта, невялікі, як бачыце. Як бачыце, мае калегі, хто навучаецца, набірае значна больш. Па-другое, можна реплейнуць, можна яшчэ тыя ж сітуацыі праработаць. І wrong answers are used to generate leaks quizzes. То бок, для мяне на базе маіх адказаў фармуюцца такія персанальныя квізы, якія толькі утрымліваюць мае памылкі. Напэўна, з гэтым, і ўсё. Можа, паставлю лайк. Так, і ўсё. Мы патрошачку насамрэч пераходзім да ігры ўжо. Так, толькі што мы глядзелі, да? Кароль 4, разнамасныя. Это фолд. Я думаю. Усё ж такі. Аднамасныя, хутчэй, будзе кол. Так, окей. Патроху будзем пачынаць ужо турнікі.
ну і 3-2 тут зараз яшчэ адзін турнік ужо стартаваў. Так, валет 9. Ну, я думаю, што трэба абараняць. І ў мяне топ-пара. Я буду тут чекаць заўсёды. Мяне даволі добры шанец таго, што я тут наперадзе. Гэты сябручок 13 рук скідваў, вось ён першую зайшоў. Так, цяпер у мяне яшчэ і двухбаковы стрит-дро. Ён ставіць даволі шмат. Ну, я думаю, што тут 3-бет будзе добрая гульня, таму што там ці то туз-кароль, туз-дама, maybe туз-валет, maybe туз-10 аднамасныя. Ці то вялікія нейкія пары, тузы, каралі, дамы. Ну, насамрэч, мне пашчасціла, і я забраў. Так я мог бы згуляць таксама і, напрыклад, з сытом, які флопнуў. Так, ну і все, мы тым часам можам уключаць ужо музыку, каб окей. Окей. King-Queen. Цікава, што ў нас Rapid Knockout. Гэта, насамрэч, на 6 чалавек стол. Я толькі зараз гэта заўважыў. Да, тут можна 3-бетам сыграць. Гэта добрая рука, каб такое зрабіць. Хаця кэшфло, напрыклад, адкрывае толькі 6%. Не, фолд, я не буду играть такое. Пятерки, 10-9 и пятерка на флопе. Квадс. Мощно. Але прикольно, что ён вырашыў на ўвесь стэк пайсці all-in з пяцёркамі. То бок гэта, мне падаецца, мае сэнс проста напісаць пра гэта. Так, зараз я напэўна, я не буду нічога ставіць.
Добра, што дзевятка прыйшла, бо яна мне дае как бы больш шансаў, што там няма ніякіх пападзенняў. Магчыма, гэта была і памылка, магчыма, чацвёркі трэба было ставіць адразу. Дама 9 у троих я скину. Основная логіка ў тым, што калі занадта шмат людзей уваходзіць на префлопе, зніжаецца value, да? Зніжаецца кошт коннектора, ось всього такого. Але підвищається, наприклад, кошт suited туза ці пар. Тому що коли я атрымаю нейкі, наприклад, флеш-дро з коннекторами сярод тых, хто яшчэ увайшоў, могуць быць тыя, у каго коннекторы ёсць. У каго ёсць таксама флеш-дро, але вышэйш. І таму вось гэта рызыка, што я стэкнуся тут. Такс. Я паставлю, таму што не вельмі часта ў яго будзе чірва. Як і у кожнага з нас, то бок гэта універсальная тэма. Дама 5-9. Я думаю, что тут трэба ставить. И там кол атрымалі мы. Ну, 9. Я думаю, что мне б не атрымалася девятку выбить. Толькі вялікім, прям вялікімі бетамі. Так, ну я тут ставлю, у мяне гатшот, у мяне бэкдор FD. Пакуль што я нікога не выпіў. Але трошечки павялічыў на 10% павялічыў стэк свой. Гэта не шмат, конечно.
Так, тут еще я играю Deep Stack Turbo 10.8. Я буду трибетить тут. Так, тут у мяне пытанне, ці то абараняць кароль 3 ці не, я не буду абараняць. Магчыма, ён дзесьці там побач, але так, тут вось такая рука, я адкрыўся валет 8. Разнамасны, я атрымаў кол. Ну, я буду ставіць патрошачкі, у мяне топ-пара. І цяпер я атрымаў чек-рэйс. Такія чек-рэйсы могуць быць з вельмі добрымі, але таксама і яны могуць быць і проста з дро. Напрыклад, з крестовымі, крыжовымі дро. Там можа быць 10, напрыклад, дзесятка якая-небудзь. І тут пытанне, ці то ставіць, ці то не зараз, таму што як я пастаўлю, там вельмі часта можа быць, напрыклад, чек-рэйс. Таму што, па сутнасці, закрылася флеш-дро, як вы бачыце. Я чекну назад. Туз мне не спадабаўся. Але тут передо мной ставяць такое пытанне складанае. Ну, я фолд, я не буду з валетам каліраваць. Але была дзесятка, да, вот была дзесятка, окей. Але яна была крыжовая. То бок тое, што ён адну паказаў, зусім не значыць, што там не было яшчэ адной крыжовай карты. Вось мае назіранні такія ж у гэтым выпадку праз all-in вось такі блефуюць нечаста. То бок, калі б там была толькі дзесятка, там бы быў, ну, можа, pot size, можа 75%, можа 125% пота. А тут ён жахнуў проста 3 пота. Ну і ён как бы ставіў пытанне передо мной, ці то я гатовы на свой стэк згуляць. Ксяо Фэй, які зараз прымае рашэнне, у яго 2,5 мільёны выйгрыш. Шмат, конечно. Так, там 3-бет пайшоў.
Ну, у мяне тут вот валет 6 я закалировал. Ну, я могу тут сыграть чек-рейсом, потому что это цалкам мой рейндж. Я тут невялічкі поставлю. Чек-рейс. Ну і у мяне насамрэч цяпер двухбаковы стрит-дро, то бок цяпер мне трэба паставіць трошки больш, каб прыйсці на all-in. Ну вот цяпер мне не даехал, карацей, мой флеш-дро, мой стрит-дро, но я ўсё роўна пайду all-in, бо тут вельмі мала рук у майго апанента, з якімі ён можа каліраваць. Я выбіваю ўсе оверкарты. Там могуць быць якія-небудзь девяткі, десяткі, але ён открываецца 38%. Ну і гэта вельмі выглядае як мая... Але ў яго пара васьмёрак ён закаліраваў. Ну і забірае банк. Магчыма, мне трэба было больш чакаць. Магчыма, я занадта хутка паставіў. Да, непрыемны быў банк. Ну і зараз у нас перапынак. Да, перапынак за ўсімі сталамі.